Укаранелае зло Resident Evil Biohazard, як не назаві, гэта вам не проста стралялкі-пудзелкі, гэта цэлы сусвет, медыа-франшыза і бясконцая святая карова, якую доіць Capcom ужо цэлых 30 гадоў. За гэты час там выйшла шмат чаго, нумарных частак, рэмейкаў і кааператыўных праектаў. Часта так здараецца, што за такі перыяд усё ператвараецца на страшны канвеер, бессардэчна паядаючы творчасці, выплёўваючы расфарбаваную, але пустую упакоўку. На мой погляд, Resident якраз прыклад супрацьлеглы, бо што не новая частка, дык яны не баючыся спрабуюць здзівіць, перарабіць падыходы і ісці ў адну нагу з часам. Вядома, не пакідаючы тых самых старых аматараў, у пяшчотных руках якіх сталеў Лявон Кеннеді і на вачах якіх гінула карпарацыя Umbrella. Спрабуюць, вядома, не без хібаў, але ў пякельныя пустыя самапаўторы не правальваюцца. За гэта павага. Вы, напэўна, ўжо ведаеце, што Resident Evil Requiem гэта па сутнасці гульня, якая складаецца з дзвюх частак. З аднаго боку, гэта агент ФБР Грейс Эшкрофт, гульня, за якую якраз і адлюстроўвае рэверанс да класікі серыі. З іншага, у вольным і любімым перакладзе беларускага кам'юніці Лявон Артуравіч Кеннеді, ці проста Леон, які з'яўляецца на нашых экранах, каб паказаць, як трэба разбірацца з натоўпам зомбі. Старыкі-аматары адразу ўспомняць некалькі частак, асабліва шостую, дзе гісторыя ўвогуле падзялілася на 3 вельмі розныя кампаніі. Тут японцы вырашылі ўсё ж не ладзіць поўны жанравы вэрхал і спыніліся на 2 скрыжаваных гісторыях. Тым болей, што на пачатку ўвогуле Лявон планаваўся як адзіны персанаж, але для хорару і скрытнасці ён не падыходзіў. Занадта мужчына каларытны і баявіты. Таму дадалі маладую і напужаную дзяўчыну Грейс. Лявон гэта крыніца чыстай мускуланнасці, узрост, на якім, калі і адбіўся, то толькі падкрэсліўшы правільныя рысы твару. Гігачат ад свету укаранелага зла. Як раней ён не можа прам бясконца круціць свае вяртухі млыны нагамі, але дабіць якую пачвару ці выбіць дух са згубіўшы прытомнасць яшчэ магёць. Грейс вымушаная абыходзіць большасць секшанаў бокам, бо ні такой колькасці зброі, ні такіх мускулаў яна не мае. І так гульня і будзе кідаць нас ад аднаго да другога, ствараючы ўражальную розніцу паміж геймплеямі, даючы пацешыцца і аматарам задачак з блуканнем па маёнтках, так і вясёлых пастралушак. Першымі мы возьмемся за Грейс. Гэта з аднаго боку цікавы выжывач з уцёкамі ад бессмяротных монстраў і смяротных таксама. Атмасфера, якая можа прымусіць напружыцца, і скрытным перамяшчэннем. З іншага, месцамі забіваючая душная хада з пошукам і цяганнем прадметаў у куфар у пакоі захоўвання і назад. Бо пакуль вы не знойдзеце некалькі падсумкаў, пашыраючых ваш інвентар, будзеце клясці ўсё на свеце. Прадметаў сыплюць мора, рэсурсы, патроны, зброя, квеставыя рэчы і ўсё гэта на пару ячэек. Далей яно выправіцца, збор і інвентарызацыя ўсяго перастае быць асноўнай праблемай і ўжо можна будзе аддацца на поўнае занурэнне ў даследаванне і гісторыю. Але перад гэтым будзем душыцца з усёй моцы ў адной з найвялікшых і доўгіх па праходжанні лакацый. Тут усё па класіцы, коды да сейфаў, якія трэба ўзламаць, дзверы паадчыняць, ключы пазнаходзіць, зомбі пазабіваць, пачытаць нататкі і агулам сабраць 3 кубікі, каб прайсці далей. За 30 гадоў не прыдумалі яшчэ нічога больш новага, як дзверы, замкнёныя на 3 ключы, параскіданыя па розных кутах будынка. У мяне заўсёды было пытанне, хто робіць такія бязглуздыя замкі ў прынцыпе, але, канешне, гэта так, без жадання даколупацца. Лічу, што гэты маёнтак не самая моцная частка і лакацыя ў Requiem, хаця па прапрацоўцы і колькасці контенту яна выглядае важнай для лініі праходжання Грейс. Далей, як і разам са з'яўленнем Леона, будзе нашмат цікавей. Так як вы зразумелі, экшанавая частка гульні мне спадабалася нашмат болей. Ды і стэлс гэта не да самага канца, і далей і гераіня, і вы зробіцеся больш упэўненымі ў сабе, і замест таго, каб ціха хадзіць паміж монстраў, прасцей разрадзіць у іх магазін і спакойна хадзіць туды-сюды. У асобных галаваломках няма нічога новага, проста шукай прадметы і насі іх з сабой, пакуль не падвернецца адтуліна, куды іх можна ўторкнуць. Усяму гэтаму перашкаджаюць бессмяротныя персанажы, якія ходзяць па сваіх маршрутах, ды не даюць вам хутка ўсё пааббягаць. Хоць гераіняй заяўлена слабай і безабароннай, але пісцік мы маем і не адзін, і патронаў будзе досыць. Тым болей тут ёсць механіка ствараць іх з крыві монстраў. Карацей, калі не будзеце страляць па вераб'ях і ў столе, а часцей у галовы зомбі, дык і праблем з рыштункам не будзе. Не забываем карыстацца выбухнымі балонамі ды рознымі дзідамі і сякерамі, якія пакідаюць іншы раз зомбякі, і будзе вам шчасце. Сустракаў меркаванне ў інтэрнэце
інтэрнэце, што тут напружана за рэсурсамі, кожны стрэл каштоўны. Не ведаю, рабяты, але ні за Грэйс, ні тым болей з-за Лявона не было ніякіх праблем зусім. Магчыма, гэтыя людзі любяць пастраляць ва ўсё ці не ходзяць па кутах пакояў у пушках дадатковых патронаў, але з гэтым ніякіх пытанняў. Лявон пад маім кіраваннем быў з такім запасам магутнай зброі і стымулятараў здароўя, што ніводны босс не мог быць сапраўднай перашкодай. Няспынная машына па забойствах. І як бы не было душна ў гэтай лакацыі за Грэйс, да яе невялікі эпізод і пасля ўсё нашмат лепей з хорарам. Там вы сустрэнеце вельмі непрыемнага персанажа, што швэндаючыся па цемры прымусіць вас добра напружыцца. Якраз гэтыя эпізоды цікавыя і адпавядаюць чаканням ад рэзідэнта. У душных хаджэннях па маёнтку таксама не ўсё так кісла. Прыемна адкрыць усе сакрэты, знайсці рэдкае паляпшэнне і напрыканцы сабраць усе пазлы ў адно. Але я больш прыхільнік сюжэтнай і экшанавай часткі. І менавіта таму двухжанравасць гульні ідзе ёй на карысць. Калі адна частка не супер заходзіць, другая ўсё выправіць. Эпізоды за Леона будуць змяняць Грэйс некалькі разоў, і гэта сапраўды моцна павялічвае градус падзей. Як сюжэтны прыём робіцца перапынак у гісторыі на самым цікавым месцы, каб падцягнуць з вас яшчэ эмоцый. Так і рэзкі перапад настрою. Калі першае з'яўленне Лявона і бойкі на вуліцы яшчэ трымаюць планку адносна звычайнага рэзідэнтаўскага экшана, дык другое у клініцы і заварушка з бензапілой проста адрываюць галаву. Што гэта халера такое? Памятаеце рэмейк чацвёркі, дзе чалы з пілой былі складанымі ворагамі і агулам не прадракалі нічога добрага. Тут гэта сапраўдны пастаўшчык вяселля, бо бензапілу можна адабраць і зладзіць разаніну з лютым узроўнем крывавасці. Такога я не чакаў зусім, але мне спадабалася. І такім чынам Лявон яшчэ больш круты за мінулыя часткі, хаця здавалася бы, куды ўжо, і зрабіўся нібы крыху болей нават карыкатурна крутым са сваімі жартулькамі, каментарыямі баевікоў 90-х. Ён увогуле сур'ёзна нікому не адказвае, чысты і выкшталцоны сарказм. Рудзі, дык а пра што ўвогуле гульня, спытаеце вы? Ведаць папярэднюю аснову не замінае, бо сустракаюцца і імёны, і персанажы з мінулага, якія дапамагаюць ствараць эфекты нечаканасці і насычанасці для аматараў серыі. А вось астатнім, канешне, будзе цяжэй. Каб адразу не выявілася пасрэднасць сюжэта, незразумелае енчанне і перажыванне Грэйс, тут шмат крутых кіношных сцэн і пагонь, пераходы ад героя да героя, якія чапляюць цікавасць, і агулам ствараецца адчуванне, што адбываецца нейкі круты вырушняк, за якім цікава назіраць. Сапраўды захоплівае, але паўтаруся, унутры даволі прэсны скелетык. Напрыклад, Грэйс я не зразумеў зусім. Яна агент ФБР, сур'ёзны аналітык, якую асабіста выпраўляюць на вялікую справу, а яна трасецца ад усяго, як асінавыя лісты. Гаворыць і паводзіць сябе як неўпэўнены вучоны побач з жанчынай з камедыйнага серыяла «Тэорыя вялікага выбуху». Даволі карыкатурна. Але ж, скажуць геймеры, у яе траўма ад смерці блізкага чалавека. Я бы тады на месцы шэфа ФБР выправіў яе ў камісію на профпрыдатнасць. Ці вы хочаце сказаць, яе з траўмай і неўралагічнымі праблемамі трымаюць на адказнай пасадзе з нейкай элітасці? Ну, непарадак. А, зноў жа забыў распавесці пра завязку. Падзеі Resident Evil Requiem адбываецца ў 2026 годзе, а той самы знакаміты інцыдэнт у Ракун-Сіці быў ажно ў 1998. І ў ім таксама тады прыняў удзел Лявон Кеннеді, і, як можна здагадацца, гэтаму дзеду ўжо пад 50 гадоў, а ён дагэтуль зухавата круціць вяртухі і змагаецца з усім кепскім за ўсё добрае. Вядома, недзе і спіну прыхопіць, і калена на дождж адрэагуе, але ўсё фігня з сапраўднай праблемай. Наступствы кантактаў з біязброі ў маладосці прывялі да павольнага захворвання. І Леон ужо знаходзіцца на адной са стадый ачарнення арганізма і ператварэння на зомбі. Вядома, трэба шукаць лекі, ну ці хоць скончыць працу, якую так і не дарабіў шмат гадоў, а менавіта разабрацца з усімі, хто яшчэ працягвае рыхтаваць біятэрарызм і пагражаць свету салдатамі-мутантамі. У сваіх пошуках Кеннеді перасякаецца з той Грэйс Эшкрафт, дачкой адной з гераінь папярэдніх частак Resident Evil. Дзяўчына працуе аналітыкам у ФБР, як я казаў, і расследуе ланцужок смерцяў ад загадкавага віруса. Па заданні начальства Грэйс адпраўляецца ў закінуты атэль, з якім у яе звязаны балючыя ўспаміны. Адтуль яе выкрадаюць і трымаюць у жудаснай бальніцы, куды зразумела прыязджае Лявон. У яго хоць і свая задача, але ён не быў бы такі круты, каб не кінуўся на дапамогу да дзяўчо. Аказваецца, не ўся спадчына Озвала Спенсера, заснавальніка сумна вядомай Амбрэлы, была вывучана, і існуе яшчэ адзін вірус, які па чутках здольны
здольны кіраваць розумам чалавека. Называецца ён Элпіс. Як Элпіс не ўсплыў за 20 гульняў рэзідэнта і 30 гадоў распрацоўкі свету франшызы, пытанне не рытарычнае і мае зразумелы адказ. Сакрэтны сакрэт, які выявіўся толькі зараз. Тут можна кожную гульню выдумляць пра новы вірус з яшчэ больш сакрэтнай лабараторыі, схаваны яшчэ глыбей за папярэднюю. Грэйс, зразумела, непростая, а таксама з сакрэцікам, які гэтым злым злыдням вельмі трэба, каб гэты Элпіс атрымаць ці выкарыстаць. Ну, не дзіва. Карацей, гісторыя дзіравая, як тое сіта, і толькі геймплеем і экшанам усё добра маскіруецца. Удакладню яшчэ больш часткай геймплея, бо духаніна за Грэйс, пра якую я ўжо колькі разоў гаварыў, тут і застаецца духанінай. Зразумейце правільна, гэта не дакалупка, абы дакалупацца, а мяне сапраўды раздражняў гэты эпізод. Тэтрыс у інвентары, вядома, частка серыі, але там, дзе я гуляў, ён заўсёды на мяжы, дзе ў цябе ўсё патрэбнае і пара месцаў пад туды-сюдылава прадметаў. Ты абмежаваны, што ўзяць з сабой, якую зброю абраць. А тут табе ў адным пакоі могуць накідаць столькі рэсурсаў, што 2 разы да куфра трэба ганяць, каб усё паскладваць. Выглядае як штучнае абмежаванне, якое выпраўляецца праз пару гадзін, і геймплей з інвентаром і тэтрысам проста знікае як факт і болей пра сябе не нагадвае. Ну, гэта неяк дзіўна. А ў Лявона дык увогуле такі кейс, што ўлазіць без праблем 5 тыпаў зброі, усе патроны, ХП і розныя рэсурсы да кучы. І яшчэ ёсць вольнае месца. А вось геймплей за Дзеда Лавеласа на ўсе 9 балаў. І ў разбураным Ракун-Сіці, куды мы вернемся і які з'яўляецца вялікай лакацыяй, дык увогуле пачаўся The Last of Us. І было прыкольна пабегаць сярод рэшткаў горада, зайсці ў той самы паліцэйскі пастарунак з другога рэзіка, папаляваць на зомбі і параскрываць таямніцы чарговай дзяржаўнай сакрэтнай аперацыі. І хоць спачатку гульні мы болей стэлсуем і пужаемся за Грэйс, другая палова рэквіема у асноўным экшан і лявоніха ва ўсёй прыгажосці. Каб працягваць раскрываць усе плюсы, мінусы падводнай камяні далей, асабліва ўжо без спойлераў і не абысціся, але асноўная канцэпцыя, я думаю, зразумела. Мы атрымалі вельмі неблагі рэзідэнтаўскі блокбастер за Лявона з мешанкай у стэлс за Грэйс, які напалову складаецца з даволі душнай хады туды-сюды. Сюжэтна не трэба шукаць тут брыльянт, але як касцяк нешта сапраўды намагаецца сабраць мяса разнастайнага геймплея ў адну кучу. Яны прымусілі мяне крыху паперажываць за аднаго з герояў, недзе з захапленнем паглядзець на кат-сцэны і месцамі сапраўды пацешыцца ад гульні, пашвэндацца, пазбіраць рэсурсы ды паваяваць з зомбакамі. Але агулам гэта частка і стылістычна і па напоўненасці, і па арыгінальнасці саступае, напрыклад, 8-й Village з той самай Дамітрэску, азёрнымі монстрамі і ваўкалакамі. І хоць рэквіем мае самыя высокія адзнакі з апошніх, на мой погляд, гэта не адпавядае рэчаіснасці. Яна ва ўсім крыху не дацягнула па гісторыі і па персанажах. Вельмі блякла і нават крыху раздражняючая Грэйс. Злодзей з акулярамі не ўражвае так, каб ты яго запомніў. Чарговы інфіцыраваны мадыфікаваны дзядзька. Але агулам нармальна гуляецца. Дарагі блокбастер на 8, на пару вечароў, які можна закінуць пасярэдзіне, потым прыехаць з якой камандзіроўкі, працягнуць з таго ж самага месца, дзе кінуў, і ты не згубіш нешта важнае для праходжання. Я ўпэўнены, гэта частка не пакіне пасля сябе надоўга хвалюючыя ўспаміны ў сэрцах мільёнаў геймераў, якія яе пройдуць. Ну, можа толькі калі чартоўскі круты 50гадовы Лявон. На гэтым на сёння ўсё, мае сябры. Дзякуй вялікі падпісчыку з нікам MK Хлуд за прадстаўленую копію гульні, бо я сам шчыра бы не адважыўся набываць рэзідэнт за $50, а ў Еўропе усе 80. Дзякуй усім за прагляд гэтага відэа. Гатовы да вашых меркаванняў, ідэй, гісторый пра гульню ці серыю агулам. Чакаю на вашыя шляхетныя каментарыі і панскія падабайкі. Ад усяго сэрца дзякую усім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Гэта вельмі важна для развіцця праекта. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да маіх каналаў, маёй творчасці запрашаю падтрымаць, за што вам буду вельмі ўдзячны. З гэтай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа і агляды на канале і шмат іншага. Усе падрабязнасці на сайце Patreon, спасылкі ў апісанні. Вялікі дзякуй і да новых хуткіх сустрэч.